Усіх вітаю. Старая кватэра, пабудаваная ў 70-х годах, у сярэдзіне або ў канцы. І вось тут, бачыце, нехта правёў уже сучасныя правады, медныя на пральную машыну. Фаза 0 земля. Паглядзім у коробцы, што робіцца. У тыя часы разводку рабілі алюмовымі дротамі, вось яны тут цалкам, а вось наш кабель. Вось. Ну, гэта фаза 0. Зараз паглядзім землю. Земля самая цікавая. Паглядзіце, як чалавек зрабіў зямлю. Вот знайшоў нейкую арматурыну, наматаў на яе жоўта-зялёны дрот, і вось гэта земля. Карыстайцеся, калі ласка, людзі, на здароўе. Зараз паглядзім, што робіцца ў гэтых кантактах. Усё ж такі электрык не зусім пластылінавы, таму што ён, бачыце, медныя з алюмовымі не злучаў напрамую праз балты, а вось так на апрацоўку, на гільзы рабілі даўнейшнія масцяры. Ну, вось так, вось бывае, што зямля робіцца на корпус. Ну, магчыма, гэта і можна, і трэба было праварыць нейкі болт і праз на болт пасадзіць гэтую землю. Усё, усім усяго найлепшага, каб было бяспечна пакуль.